Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І раскажу вам страшную таямніцу, хаця ў прынцыпе гэта не таямніца для тых, хто падпісаны на мой інстаграм. Нядаўна я запісала 1,5 гадзіны падкаста, а потым усё выдаліла. І вось я записываю праз некалькі дзён зусім іншы выпуск на іншую тэму і спадзяюся, што я яго не выдалю. Здаецца, тут все павінна быць добра. Але гэта гісторыя, ну, не тое, каб павучальна, але такая гісторыя пра тое, што часам, каб атрымалася нешта добрае, трэба некалькі разоў зрабіць дрэнна. І я не першы раз раблю падобнае ў падкасце. У мяне ўжо былі такія выпускі, іх было зусім няшмат, якія я, здаецца, записывала цалкам, а потым пачынала слухаць падчас мантажу або яшчэ менавіта ў працэсе запісу, разумела, што не, гэта штосьці не тое, ці то ў мяне нейкі настрой неадпаведны, ці то я не гатовая да запісу падкаста, і я разумела, што лепш я зараз гэта ўсё цалкам выдалю, чым гэта зманцірую, апублікую, а потым буду пакутваць пераслухоўваючы, таму што я часам пераслухоўваю свае выпускі, гэта насамрэч вельмі карысная штука. Па-першае, для таго, каб зразумець нейкія свае слабыя бакі, нейкія моманты, якія хочацца палепшыць, удасканаліць, напрыклад, многія выпускі, якія я раблю без сцэнарыя, амаль што такія адносна імправізацыйныя. Вось дзякуючы гэтым выпускам, дзякуючы іх праслухоўванню, я спрабую неяк адсачыць тыя моманты, якія ў мяне паўтараюцца ў лексіцы, напрыклад, нейкія словы-паразіты ці фразы, якія я вельмі часта ўжываю, якія мне не падабаюцца, і мне хацелася б неяк пазбавіцца іх. Таму слухаць сябе часам вельмі карысна і перачытваць тое, што ты напісаў, вельмі карысна, асабліва ў голас. Так што карыстайцеся. І я разумела, што гэтыя выпускі, якія мне не падабаюцца яшчэ ў працэсе запісу, не стануць лепш, калі я іх запошчу і калі паслухаю іх некалькі разоў. І, магчыма, нават вы б нічога не заўважылі. Для вас, можа быць, гэта быў бы звычайны выпуск, але я разумею, што для мяне гэта пэўная няшчырасць, а я яе не хачу. Таму мне прасцей проста выдаліць гэты выпуск. Няхай тады выпуск выйдзе не ў час, але лепш я некалькі дзён пажыву з гэтай тэмай, некалькі дзён пакручу ў галаве, што было не так, што мне не спадабалася, а потым сяду за гэты мікрафон зноў і запішу вам той выпуск, ад якога я буду атрымліваць асалоду. І сёння я спадзяюся, што, нягледзячы на назву гэтага выпуска, нягледзячы на тэмы, якія мы будзем закранаць, гэты выпуск атрымаецца сапраўды добры. Але не будзем забягаць наперад, там вас чакае мноства сюрпрызаў. Пакуль што можаце проста павіншаваць шчаслівага чалавека, які атрымаў карту пабыту. Нарэшце, я легалізаваная ў Польшчы, гэта заняло ў мяне колькі? 8 месяцаў я пачала займацца легалізацыяй прыкладна ў той жа час, калі пераехала. У мяне ўсё атрымалася даволі хутка, паколькі віза ў мяне была гуманітарная, побыт у мяне таксама гуманітарны, таму ніякіх лайфхакаў на гэтую тэму я расказаць не магу. Гэта надта проста, у мяне ўсё прайшло і асабліва шмат часу не заняло, бо я магу параўноўваць гэта з нейкімі сваімі знаёмымі, якія атрымліваюць легалізацыю іншымі спосабамі, і часам гэта даволі доўгі і пакутлівы маршрут. Мне пашанцавала прайсці яго даволі хутка, амаль што проста на ліфце заехала на Эверест. Таму як быццам бы нават няма асаблівай нагоды сябе пахваліць за тое, што малайчына, ты змагла, ты гэта зрабіла, але тым не менш усё роўна вельмі радасна і вельмі прыемна, што наступныя некалькі гадоў я магу пра гэта не думаць. А хто яго ведае, што наогул адбудзецца ў тыя наступныя некалькі гадоў. Але, прынамсі, цяпер я магу выязджаць за межы Польшчы, што я і зраблю, і таму магчыма, што наступны выпуск падкаста вы пачуеце ў тым месцы, якое я вельмі люблю. Магчыма, вы пачуеце маю студыю на кухні ў іншым горадзе на літару Б. Магчыма, вы пачуеце хвалі адной там ракі на літару Д. Ну і абавязкова дакладна там я запішу чытацкі дзённік які-небудзь. Я вазьму з сабой у сваё падарожжа ў невялікі адпачынак абавязкова кніжкі, шмат кніжак, прачытаю, зразумела, не шмат, але будуць чытацкія дзённікі, ну і, магчыма, я пастараюся запісаць там для вас выпуск падкаста. Ну а цяпер хачу перайсці да парачкі падзяк, таму што за гэты час з моманту апошняга падкаста адбылося шмат цудоўных сустрэч
у кнігарні, не толькі ў кнігарні. Па-першае, я вельмі хачу перадаць вялізнае прывітанне і падзяку Аміру, які нядаўна завітваў у кнігаўку. Амір мой даўні слухач, і ён жыве ў ЗША, і вось ён атрымалася так, што трапіў у Польшчу па сваіх рабочых пытаннях і здолеў завітаць у Варшаву, каб наведаць кнігаўку, прывесці мне ў падарунак кнігу з кучай цудоўных закладак, за што Аміру велізарная падзяка. Кнігу хутка буду чытаць і спамінаць добрым словам чалавека, які мне яе прывёз. Так што дзякуй вялікі. Шмат падзяк ляціць Аміру. Ну а я чарговы раз проста упэўніваюся ў тым, якая цудоўная штука падкаст, як шмат ён прывёў у маё жыццё цудоўных людзей, нягледзячы на тое, што у жыцці я чалавек такі даволі інтравертнага складу характару, хаця можа падавацца, што гэта не так. Я даволі адкрыта камунікую з людзьмі, я камунікую з наведвальнікамі на працы, я магу выступаць перад аўдыторыяй, але гэта, не скажу, што гэта нейкая маска і штосьці паказушнае. Я сапраўды даволі добра ўмею камунікаваць з людзьмі, гэта мне не складае вялікіх цяжкасцяў, але разам з тым мне даволі няпроста заводзіць больш блізкія адносіны з людзьмі, то бок проста трындзець з наведвальнікамі кнігарні, на працы зачытваць нейкія літаратурныя стендапы, гэта я магу вельмі лёгка. Але вось каб менавіта сапраўды з чалавекам зблізіцца, вось гэта ўжо зусім іншы узровень даверу, і вось у гэтых пытаннях я хутчэй інтраверт, і пасля нейкіх там выступленняў, дзе мне даводзілася штосьці расказваць вельмі доўга перад нейкай аўдыторыяй, я потым магу проста тыдзень сядзець і глядзець у адну кропку на сцяне дома. Гэта нармальна, інтраверты вось такім чынам неяк узнаўляюць свой рэсурс. І таму падкаст для мяне таксама становіцца нейкай спробай, не той, каб нават выходзіць па-за межы зоны камфорту, але хутчэй нейкім спосабам разумець, што навокал так шмат цудоўных людзей, з якімі нас аб'ядноўвае мноства агульнае зацікаўленне ў літаратуры, агульнае жаданне рабіць нашу культуру наогул, менавіта рабіць, і таксама рабіць яе лепш неяк удасканальваць, і гэта вельмі цудоўна. І таксама хачу перадаць прывітанне чалавеку, імені якога я, на жаль, не ведаю, але дзякуючы якому ў мяне цяпер ёсць у маёй калекцыі кніжак Оруэлла ў перакладзе «Роман 1984», цяпер ёсць і кітайская мова. І цяпер у мяне проста камплект неверагодных экзатычных моў папаўняецца, таму што кітайская для мяне такая даволі экзатычная. Сярод экзатычных магу назваць узбецкую, казахскую. Я наогул не думала, што Оруэлл на гэтыя мовы перакладзеныя, але вось за гэты год у мяне таксама з'явіліся выданні і на гэтых мовах. І працягваю папаўняць, нават нягледзячы на тое, што я знаходжуся далёка ад сваёй асноўнай калекцыі, у мяне ўжо тут у Варшаве збіраецца пэўная колькасць кніжак Оруэлла. Я, канешне ж, іх усе буду паступова перадаваць у Беларусь, таму што тут, канешне, даволі цяжка іх захоўваць, калі ты разумееш, што у прынцыпе тваё жыццё ў асноўным цяпер на чамаданах. Але тым не менш, вялікі дзякуй усім, хто за апошні час папоўніў маю калекцыю Оруэлла. І таксама я хачу перадаць прывітанне Яну, які завітаў у кнігарню са словамі, што хоча далучыцца да секты сведкаў Зінаіды Юр'еўны. Дарэчы, я бачу выдатную статыстыку праслухоўвання ў гэтага выпуска. Дзякуй вялікі, мне вельмі прыемна, што выпуск вам зайшоў і што Зінаіда Юр'еўна вам зайшла. І мне здаецца, што гэтая кніга сапраўды за жнівень, адпаведна яе назве, я прыйду за табой у аўгусце. Дык вось за гэты месяц гэтая кніга будзе даволі высока ў продажах, калі лічыць толькі кнігарню, таму што у кнігарні мне падаецца, што я прадала ўжо даволі вялікую колькасць асобнікаў, прычым многія людзі прыходзілі гэтую кнігу купляць менавіта пасля майго падкаста. Гэта найбольш прыемная рэч, калі заходзяць людзі і кажуць, што ўсё, угаварылі, я паслухаў ваш падкаст, дайце мне эту вашу эту пра аўгуст. І гэта так прыемна, што адчуваеш сябе нейкім інфлюэнсерам і амбасадорам творчасці Камілы Цень у кнігарні «Кнігаўка». Так што больш Камілы Цень, Богу Камілы Цень. Я спадзяюся, што Каміла Цень мяне зараз чуе, і рэсурс, ліміт чытачоў, ён ужо вычэрпваецца паступова. Мне падаецца, што гэтую кніжку ўжо амаль усе прачыталі, хто б мог яе прачытаць, то вы давайце ўжо пішыце наступную, а потым яшчэ наступную, карацей, чытачы ёсць, чытацкая аўдыторыя удзячная, вялізная, ужо, як мне падаецца, напрацаваная.
Ну а калі засталіся ўсё ж такі яшчэ сярод маіх слухачоў тыя людзі, якія не купілі, не прачыталі кнігу Камілы Цень, то я нагадваю, што вы можете далучыцца да маіх патронаў на Патрыоне і паслухаць чытацкі дзённік па гэтай кнізе. Гэта выпускі падкаста, які выходзяць толькі эксклюзіўна для патронаў на Патрыоне. Вось апошні, перадапошні дакладней, апошні быў пра былога сына, а перадапошні быў пра кнігу Камілы Цень «Я прыйду за табой у аўгусце». І таксама анонс, ужо зусім хутка патронаў на Патрыоне чакае новы выпуск чытацкага дзённіка, дзе я чытаю нарэшце беларускую класіку, даўно такога не было. Я нарэшце прачытала кнігу, якую вам абяцала ўжо і тут прачытаць, здаецца, і ў падкасці «Кніжная шафа» ўжо абяцала, што я прачытаю раман Уладзіміра Караткевіча «Леаніды не вернуцца да зямлі». Такое шэдэўральнае палотнішча Уладзіміра Караткевіча, якое ўсе навокал ужо прачыталі, людзі вунь ужо песні запісваюць, я маю на ўвазе Міхала Бараноўскага з ягоным праектам «Нельга забыць». І гэты праект я слухала мільён разоў, рэкамендавала вам праслухоўванне мільён разоў, а кніжку сама яшчэ не прачытала. Вось гэта, канешне, быў сорам на маю сівізну. Таму нарэшце я выправілася, цяпер я ведаю, што там ды як. Раскажу для патронаў у чытацкім дзённіку і таксама для слухачоў у звычайных выпусках раскажу больш сцісла і караценька. Так што далучайцеся на patreon.com, спасылка будзе ў апісанні да выпуска. Вы не толькі падтрымліваеце мой падкаст, але яшчэ атрымліваеце магчымасць слухаць некаторы дадатковы кантэнт. Ну і яшчэ адно прывітанне, апошняе не па важнасці, а проста паводле паслядоўнасці. Прывітанне ляціць да Жэні, якая нядаўна проста зрабіла мой дзень на працы. Вось вы толькі ўявіце, я сяджу на працы, нікога не чапаю, запакоўваю вашы заказы, прымаю наведвальнікаў, перыядычна там раблю яшчэ штосьці. Як заходзіць мужчына з польскай пошты, які звычайна нам прыносіць пасылкі, дае мне канверт і пытаецца, ці гэта да вас? Я гляджу, і там напісаны адрас нашай кнігарні па-польску, але напісана цудоўным беларускім шрыфтам маё імя па-беларуску. Я здзівілася, кажу, ну так, гэта я. Ён аддаў мне гэты канверт, і аказалася, што гэта прывітанне ад Жэні, якая адпачывала ў Іспаніі, якая пісала мне каментарый на падкаст пра то, як цудоўна слухаецца ёй там пад пальмамі, што я нават трошачкі ёй зайздросціла. І вось з Іспаніі мне Жэня даслала ў падарунак паштоўку з выявай карыды, дакладней Тэрэадора. Жэня ўзяла з сабой у адпачынак кнігу Хемінгуэя «І ўзыходзіць сонца», якая выходзіла ў нас у выдавецтве. Я была рэдактаркай гэтай кнігі, таму мне яшчэ больш прыемна, што Жэня менавіта гэтую кнігу абрала сабе для такой спадарожніцы ў адпачынак. Ну і таксама Жэня дадала да гэтага падарунка такое неверагоднае ўпрыгожванне. Я наогул першы раз пабачыла такую штуку. Гэта штосьці кшталту нейкай падвескі на шыю, якая зроблена ў выглядзе невялічкай жоўтай кніжачкі. Жэня ў паштоўцы падпісала, што ведаючы, якую кнігу я перакладаю, яна, пабачыўшы гэтае ўпрыгожванне, проста не магла яго для мяне не купіць. А тут адразу адсылкі да таго, што я зараз перакладаю кнігу, якая называецца «Yellow Face», і жоўтая кніга «Yellow Face» ёсць непасрэдная сувязь. Гэта было проста неверагодна кранальна. Так што, Жэня, яшчэ раз велізарная падзяка. Кожны раз, атрымліваючы ваши нейкія падарункі, прывітанні, я проста адчуваю сябе суперзоркай. Вось уявіце вось гэтых зорак якіх-небудзь папсовых, якія пасля канцэрту прыходзяць у грымёрку, а ў іх там усё ружамі застаўленае. Дык вось я ружы не люблю, і, ў прынцыпе, ну, кветкі ёсць, добра, няма кветак, таксама добра. Але вось такія дробязі ад вас, яны робяць мой дзень проста нашмат лепшым, а часам нават не дзень, а часам нават і тыдзень, і месяц, і, можа быць, год, і ўвогуле, ведаючы, што ў мяне ёсць такая неверагодная аўдыторыя, жыць становіцца неяк лягчэй. Так што вось на гэтай супер ванільнай аптымістычнай ноце мы з вами пераходзім да каментарыяў. Іх сёння будзе няшмат, будзе адно пытанне, адзін каментарый, а потым ужо мы з вами пагаворым пра кнігі, якія я запланавала на сённяшні выпуск. І вось гэта такі аптымістычны разагрэў, таму што далей вас нічога светлага абсалютна не чакае. Так што, рабяты, падрыхтуйцеся, што далей трэба будзе даставаць насовачкі і перыядычна прыкладваць іх да вачэй. І пытанне, на якое я сёння адкажу, прыляцела мне ад Іллі на SoundCloud.
Як ставішся да коміксаў, ці гэта частка літаратуры або ліцурагат, і можа ведаеш, што чуваць на коміксавым рынку. Напрыклад, у Японіі людзі ўсіх узростаў масава чытаюць манга, не садавіна, і набываюць манга, японскія коміксы, больш за кнігі. Дык гэта ў нас сядзіць памылковая перадузятасць да такой формы, або японцы займаюцца лухтой. Ну, слухайце, няпростае такое пытанне, трошачкі з падвохам, таму што тэма коміксаў, яна вельмі складаная і вельмі глыбокая. Ну, але ад сябе магу сказаць маё ўласнае меркаванне, я выдатна стаўлюся да коміксаў, я вельмі люблю коміксы, на жаль, я чытаю не так шмат коміксаў, таму што комікс все ж такі гэта такая штука, якую хочацца чытаць менавіта ў папяровым выглядзе. Калі з чытаннем звычайнай літаратуры, мастацкай ці нон-фікшн у мяне ў прынцыпе няма праблем з тым, каб чытаць іх або на паперы, або ў электронцы, і калі няма варыянта чытаць на паперы, я магу пастаянна чытаць у электронцы. Гэта для мяне абсалютна не прынцыпова. То з коміксамі ўсё ж такі мне важна трымаць гэта ў руках і разглядаць гэта ў руках, і калісьці я спрабавала чытаць коміксы на планшеце, нават пэўную колькасць прачытала на планшеце, але ну гэта не тое. Гэта не тыя адчуванні, нават з магчымасцю наблізіць карцінку ўсё роўна. Ты адчуваеш, што вось гэта сапраўды нейкі сурагат. А коміксы гэта штука нятанная, таму як бы таксама купляць шмат коміксаў цяжкавата, таму я чытаю толькі штосьці абранае, калі мне вельмі моцна хочацца. Ну і як вы разумееце, коміксы, як і кнігі звычайныя без карцінак, яны могуць быць розныя. Коміксы могуць быць як абсалютна нейкія нішавыя папсовыя рэчы, накшталт менавіта коміксаў ад Marvel, коміксаў ад DC, гэта бясконцыя серыі пра розных супергерояў. То бок гэта рэч, у якой таксама ёсць свая аўдыторыя. Мне ж у гэтым выпадку больш падабаецца такія коміксы глядзець увасобленымі на экране. Калі вы яшчэ не глядзелі Дэдпула і Расамаху, і калі вы любіце гэтую тэму, калі вы глядзелі папярэднія часткі, калі ласка, ідзіце, проста ідзіце, бо я не хачу жыць адной 30гадовай, ужо хутка 31гадовай жанчынай у гэтым свеце, у якой у галаве паміж яе вось гэтай цяжкай музыкі, якую яна слухае пастаянна ў жыцці, прабіваецца вось гэта тоненькім вось гэтым галаском, гэта дэбільная песенька NSYNC «Bye-bye-bye». Я не хачу жыць адна з гэтым, я хачу, каб вы таксама з гэтым жылі, просто зразумееце мяне. Таму заклікаю вас, ідзіце, Расамаха і Дэдпул, яны таго вартыя, абодва гэтыя цудоўныя мужчыны. Ну і калі адыходзіць ад жартаў і працягваць пра коміксы, вось такія коміксы супергеройскія я асабліва як бы не чытаю. У дзяцінстве я вельмі любіла коміксы пра Спайдермена, гэта дагэтуль мой улюбёны супергерой, і, можа быць, Спайдермена я б зараз з задавальненнем і пачытала яшчэ. Але я ўсё ж такі перайшла на тую рэч, якая ўсё ж такі бліжэй да мастацкай літаратуры, і я тут паўтаруся, што я невялікі знаток коміксаў. І я проста ведаю нейкія такія асабліва гучныя загалоўкі, якія я ці то чытала, ці то хачу прачытаць. І вось сярод улюбёных коміксаў у мяне ёсць комікс Арта Шпігельмана, які называецца «Маус». Гэта гісторыя пра Халакост, якую аўтар гэтага комікса запісаў са слоў свайго бацькі. Ягоны бацька прайшоў праз канцлагеры, і, як вы чуеце, па прозвішчы Шпігельман зразумела, якія ў яго карані, і гэта вось гісторыя ягонага бацькі, які выжыў у канцлагеры. І гэта неверагодна моцны твор, гэта, калі я не памыляюся, адзіны комікс, які атрымліваў калі-небудзь пуліцэраўскую прэмію, якую звычайна атрымліваюць нармальныя сур'ёзныя кніжкі без карцінак, а тут гэтую прэмію атрымаў комікс, таму што ён сапраўды таго варты. І цяпер у мяне ж ужо ёсць вось гэтыя перакладчыцкія мары, кнігі, якія я сабе запісваю у спіс унутры маёй галавы, які называецца «Хачу перакласці», акрамя «Хачу прачытаць». І вось «Маус» цяпер даволі высока ў маіх такіх перакладчыцкіх марах, таму што гэта сапраўды той комікс, які варта перакласці на беларускую мову і які варта мець па-беларуску. Таму што, па-першае, гэта значны ў свеце комікс, які, як я вам ужо назвала, мае пэўныя літаратурныя рэгаліі. І, па-другое, гэта тая тэма, якая для нас блізкая, якая таксама мае пэўнае дачыненне і да Беларусі, то бок
гэта не комікс пра нейкія чужыя праблемы. Напрыклад, па-беларуску ёсць таксама яшчэ адзін цудоўны комікс, які называецца «Персіполіс». Гэта комікс ад французскай мастачкі іранскага паходжання, не ведаю, ці дакладна правільна яе так называць. Карацей, Маржан Сатрапі нарадзілася ў Іране, і ў гэтым коміксе «Персіполіс» яна расказвае пра сваё дзяцінства падчас іранскай рэвалюцыі. І цяпер яна жыве ў Францыі, малюе коміксы, таму не ведаю, як правільна акрэсліць яе прыналежнасць. І вось гэта вельмі важны комікс таксама. Па-першае, ён такі даволі фемінісцкіх поглядаў, бо ён напісаны ад імя дзяўчыны, якая ўжо ў тыя часы, жывучы ў Іране, у такія няпростыя часы іранскай рэвалюцыі, ужо ўмела пастаяць за сябе. Ну і плюс вось гэтая тэма менавіта мусульманскага свету, іранскай рэвалюцыі. То бок нельга сказаць, што гэты комікс супер блізкі для нас і цікавы многім беларусам. Але разам з тым, гэта сусветна значны комікс, які таксама мае права на існаванне ў беларускай культуры, ў беларускім перакладзе. Дзякую выдавецтву Фляумбаум за тое, што мы маем магчымасць чытаць гэты комікс па-беларуску, бо, як вы ведаеце, па-беларуску наогул коміксаў не тое, каб і шмат, каб яшчэ раскідвацца нейкім чарговым коміксам, які выйшаў па-беларуску. Таму вось «Маус» мне таксама хацелася б далучыць да гэтага шэрагу нешматлікіх беларускамоўных коміксаў, але пакуль што гэта толькі такія мае мары, планы, я не ведаю, што вільготныя фантазіі, ці як яшчэ гэта назваць. Так што, як вы чуеце, да коміксаў я стаўлюся выдатна, не вялікі эксперт, не чытаю так шмат, але тым не менш чытаю і заўсёды радая, калі гэтыя коміксы з'яўляюцца па-беларуску. Але вось з мангай у мяне трошкі складаныя адносіны. Вось менавіта манга мне не цікавая, паколькі я зусім не цікаўлюся азіяцкай культурай, ні ў якім выглядзе. Я вельмі рэдка чытаю азіяцкую літаратуру. Ну, мне сапраўды гэта не цікава, і ніхто мяне не можа за гэта асуджаць, таму што гэта далёка ад мяне культура. І літаратура, ў прынцыпе, створаная для таго, каб мы даведваліся штосьці больш пра іншыя культуры, але гэта ў тым выпадку, калі нам гэтая культура цікавая. Мне азіяцкая культура не цікавая, я не хачу нічога ведаць пра яе больш, таму я з ёй і не знаёмлюся. Гэта ўсё лагічна. Але я ведаю, што манга гэта неверагодна папулярная ў свеце рэч, аніме гэта неверагодна папулярна ў свеце рэч. Я абсалютна разумею феномен гэтага і не лічу, што гэта нейкі ліцурагат, гэта сапраўды частка літаратуры, гэта вялізны культурны пласт, які мае права на існаванне і які мае велізарнае культурнае значэнне. Так што у мяне абсалютна ніякай, як піша Ілля, памылковай перадузятасці няма. Я да ўсяго гэтага цудоўна стаўлюся, толькі падтрымліваю людзей у іхніх зацікаўленнях, калі яны цікавяцца мангай. Таму, хто мы такія, каб наогул асуджаць людзей за іх зацікаўленне, калі гэтае зацікаўленне не выходзіць па-за межы крымінальных кодэксаў іх краін. Так што чытайце сабе коміксы на здароўе, я толькі ўхваляю. Дарэчы, можаце падзяліцца ў каментарыях, расказаць мне пра свае улюбёныя коміксы, калі ў вас такія ёсць. Я шукаю якраз вашы рэкамендацыі вось менавіта такіх сур'ёзных графічных раманаў, штосьці накшталт Мауса. Я яшчэ магу згадаць «Трансметраполітэн». Я вам яго згадвала як адзін з найлепшых коміксаў, які я прачытала за апошні час, і наогул ён быў у топ-10 прачытанага за мінулы год. І я прачытала толькі першую кнігу, вельмі хачу чытаць далей, але, на жаль, у мяне тут у доступе яго папяровага няма, так што пакуль што жыву без «Трансметраполітэна». Ну і таксама «Хранителі» — гэта цудоўны комікс Алана Мура, які я бязмежна люблю, і чытала комікс і глядзела экранізацыю у выглядзе серыяла. І вельмі вам усім раю, гэта сапраўды такая коміксавая класіка. Калі вы цікавіцеся гэтай тэмай, то вельмі раю вам прачытаць. Так што 0% асуджэння, 100% разумення да коміксаў. Чакаю вашы рэкамендацыі улюбёных коміксаў графічных раманаў у каментарыях. Ну і таксама зачытаю вам не пытанне, а каментарый ад Занямонца наконт тэмы, над якой я нядаўна разважала пра тое, што як я сябе адчуваю, калі чытаю кнігі на замежных мовах. Пра чытанне на замежнай і роднай мове. Акурат перад гэтым падкастам паслухаў іншы, навукова-папулярны, на тэму когнітыўных скажэнняў і эфекту замежнай мовы, якая дапамагае з гэтымі скажэннямі змагацца. То бок, калі мы карыстаемся замежнай мовай, асабліва засвоенай у сталым узросце, то прымаем больш рацыянальнае і свядомае рашэнне, бо мозгу цяжка схалявіць праз тое ці іншае скажэнне і прыходзіцца думаць, варушыць извілінай. Здаецца, гэта можна пашырыць і на чытанне як мыслительны працэс.
Дзякуй вялікі за такі грунтоўны каментарый. Па-першае, тут закранутая моя улюбёная тэма когнітыўных скажэнняў, пра якую я вам вельмі часта расказваю ў сваім падкасці. Быў нават асобны выпуск, прысвечаны разнастайным когнітыўным скажэнням. Так што вы трапілі мне ў самае сэрца гэтым каментарыем. Ну і плюс, наогул, тэма, закранутая ў гэтым каментарыі, вельмі цікавая, таму што зараз тады атрымліваецца, вось я жыву ў Варшаве, даволі часта зараз гавару па-польску, ужо больш у мяне практыкі, чым было ў пачатку майго пераезду, і атрымліваецца, што па-польску зараз я максімальна рацыянальны і лагічны чалавек, таму што мой мозг не можа схалявіць, як напісаў занямонец, таму што я карыстаюся чужой мовай, замежнай мовай, якую я засвоіла ў сталым узросце і прымаю на ёй больш рацыянальныя рашэнні. Гэта цікава, трэба за сабой паназіраць. Наогул, па-першае, мне цікавы феномен яшчэ і таго, як мяняецца чалавек, карыстаючыся іншай мовай. Я люблю наогул, калі часам мне ў інстаграме трапляюцца такія рылсы, калі адзін чалавек гаворыць на розных мовах, якімі ён валодае. І можна назіраць, як змяняецца яго міміка, як змяняецца яго ў першую чаргу сам голас, як змяняецца манера гаварыць, нават жэстыкуляцыя, у залежнасці ад таго, якой мовай ён карыстаецца. І я разумею, што магу гэта назіраць і за сабой, і сапраўды на ўсіх мовах, якімі я валодаю, якімі я часам магу гаварыць, падтрымліваць нейкую камунікацыю, а такіх моваў колькі? Беларуская, руская, украінская, польская, англійская. Ну, в прынцыпе, 5 моў, якімі я магу неяк паразумецца з чалавекам, і на ўсіх гэтых мовах я розны чалавек. Гэта сапраўды цікавае назіранне. Ну і вось у каментарыі нават трошкі патлумачылася, чаму гэта так, чаму мы сябе па-іншаму ўспрымаем, калі гаворым на замежнай мове. Ну і ўсё, вельмі доўгая уступная частка заканчваецца, і цяпер я вітаю вас у кніжнай частцы 130-го выпуска, дзе мы пагаворым з вами пра канцлагер. Так, менавіта пра канцлагер, вось так адразу, абсалютна без прэлюды на хі-хі-ха-ха, і таксама мы з вами сёння яшчэ пагаворым пра трагедыю на Нямізе. Чуеце? Абсалютна ніякай літасці вам у гэтым выпуску. І скончым сённяшні выпуск мы драмамі ў шведскім мястэчку, дзе хлопец згвалтаваў дзяўчыну, а ёй, як звычайна, ніхто не паверыў. Ну а што? Няхай я лепш вам раскажу пра апошнюю прачытаную мной жэсць летам, пакуль свеціць сонца, пакуль навокал цудоўнае надвор'е, а не восенню, калі і так адна дэпрэсія навокал, яшчэ тут сядзіць гэтая Наста і вам у вушы расказвае нейкую абсалютна тленную гісторыю. Таму зірніце на сонейка, усміхніцеся, глыбока ўздыхніце і падрыхтуйцеся да таго, што сёння вас чакае абсалютна бязлітасны выпуск. Яшчэ ў канцы там трошачкі гісторыю пра забойства раскажу, карацей, вы зразумелі, чаму гэты выпуск называецца дэментарам. Ну і пачынаем мы сёння з канцлагера. І рэч у тым, што гэтая кніга, пра якую я раскажу далей, гэта адна з найлепшых прачытаных у жанры нон-фікшн кніг за гэты год. Мы пагаворым з вами пра ўспаміны Эдит Эвы Эгер. Кніга называецца The Choice. У рускім перакладзе яна выходзіла пад назвай «Выбар». Я глядзела на гэтую кнігу яшчэ вельмі даўно, таму што яна неверагодна папулярная. Яна выйшла, здаецца, у 2017 годзе і даволі хутка была перакладзена на рускую мову, і таму проста з кожнага куточка, з кожнай кнігарні на мяне пазірала гэтая кніга. І сітуацыя толькі пагоршылася, у сэнсе, што колькасць прысутнасці Эдит Эгер у маім жыцці толькі павялічылася у мінулым годзе, калі я трапіла ў Будапешт. Бо рэч у тым, што Эдит Эгер нарадзілася ў 1927 годзе ў горадзе Кошыцы. Тады гэта была Чэхаславакія, цяпер гэта адзін з найвядомейшых славацкіх гарадоў, але праз некаторы час гэты горад быў акупаваны венграмі, стаў называцца Каша, потым ён зноў стаў называцца Кошыца, і над гэтым некалькі разоў іранізуе аўтарка сама ў сваёй кнізе, што горад то такім быў, то такім, але наогул яна сама нарадзілася ў сям'і венгерскіх габрэяў. І гэта такія габрэі, якія карысталіся ў паўсядзённым жыцці не габрэйскай мовай. Яны не размаўлялі ў сям'і на гэтай мове, яны карысталіся венгерскай. І атрымліваецца, што паводле паходжання Эдит Эва Эгер усё ж такі венгерка. І таму зразумела, што ў Венгрыі мне паўсюль трапляліся яе кнігі ў перакладзе на англійскую мову, у кожнай кнігарні абавязкова вось гэтая кніга The Choice была.
Ну і было вельмі прыемна, па-першае, згадваць мноства знаёмых тапонімаў венгерскіх. Там вельмі часта згадваецца Будапешт, там нават згадваюцца некаторыя мясціны ў Будапешце. Плюс вельмі цікава чуць знаёмыя імёны. І паколькі я слухала гэтую кнігу па-англійску ў аўдыа, то я нават магла знаходзіць некаторыя памылкі чалавека, які чытаў гэтую кнігу, памылкі менавіта ў вымаўленні нейкіх венгерскіх імёнаў. Таму што ёсць такое даволі знакамітае венгерскае імя Лаеш, так звалі бацьку Эгер. І таксама ёсць знакаміты палітычны дзеяч венгерскі, якога завуць Лаеш Кошут. Ён вельмі значны чалавек для Венгрыі. Там ёсць вуліцы, названыя яго іменем. Таксама адна з найважнейшых прэмій венгерскіх называецца прэмія Лаеша Кошута, і многія літаратары венгерскія, якіх я чытала, яны таксама маюць гэтую прэмію. Таму я ведаю, што ў венгерскай мове звычайна імёны маюць націск на першым складзе. Таму Лаеш менавіта вымаўляецца з націскам на А. Але гэтага не ведаў чалавек, які агучваў аўдыакнігу па-англійску, таму ён часам яго вымаўляў як Лаёш чамусьці. Таксама другога мужа Эдит завуць, ці звалі, дарэчы, я не ведаю, ці жывы ён яшчэ, паколькі Эдит сама жывая, можа быць, яе муж жывы, але яго завуць, ці звалі Белла. І для нас гэта даволі незвычайнае імя, таму што у мяне, напрыклад, адразу ўзнікае ў галаве Белла Ахмадуліна. Ну, ці прынамсі ўзнікала раней. Цяпер я радуюся, што месца расійскай паэткі Беллы Ахмадулінай у маёй галаве заняў венгерскі кампазітар Белла Бартак. І таму, калі я чую імя Белла, першае, што ўсплывае ў маёй галаве, гэта Белла Бартак. Ну і вось Белла — гэта імя другога мужа нашай аўтаркі. Карацей, як вы зразумелі, для мяне яшчэ і вельмі шмат асабістага было менавіта ў гісторыі паходжання аўтаркі. І, можа быць, гэта у маіх вачах дадавала нейкіх плюсікаў гэтай кнігі. Але мне падаецца, што нават без гэтага гэтая кніга была б для мяне цікавая. І спачатку хачу вам трошачкі расказаць менавіта гісторыю гэтай жанчыны. І рэч у тым, што, ў прынцыпе, вось тое, што я вам зараз буду расказваць яе біяграфіі, гэта тое, што яна расказвае, вось паступова выкладвае ў сваёй кнізе. Яна дзеліцца сваёй біяграфіяй, і зараз я трошкі пра гэта раскажу. Як я ўжо згадала, яна нарадзілася ў горадзе Кошыцы, і яна ў дзяцінстве захаплялася балетам і гімнастыкай. Вельмі шмат увагі ў кнізе надаецца менавіта гэтаму, што для яе гэта было вельмі важна, але калі ёй было 16, яна разам з сям'ёй трапіла ў Асвенцым. І там яе бацькі адразу ж былі накіраваныя ў газавыя камеры, яны памерлі, а вось яна і яе сястра прайшлі праз канцлагер і выжылі. І вось чаму я яшчэ ў пачатку згадвала, што яна часта расказвае пра свае заняткі балетам і гімнастыкай, таму што ёсць адна з самых вядомых гісторый, якая звязаная з яе знаходжаннем у лагеры, гэта тое, што яе аднойчы прымусілі танцаваць для даволі такога сумна вядомага доктара Йозефа Менгеля, якога часта называюць анёлам смерці. І нягледзячы вось на ўсе тыя жахі, якія Эдит даволі падрабязна расказвае ў гэтай кнізе, яна гэта ўсё перажыла і была вызвалена амерыканскімі салдатамі ў 45-м годзе. І пасля вайны яна вярнулася ў Венгрыю, а потым яна эмігравала ў ЗША ў 49-м годзе разам са сваім мужам, з тым самым Беллай, і з іх маленькай дачкой. Яны пасяліліся ў Тэхасе і там пачалі будаваць сваё жыццё нанова. І спачатку гэта было даволі няпроста, таму што, па-першае, ёй даводзілася змагацца з вось гэтай траўмай, якая, безумоўна, несумненна засталася ў яе пасля знаходжання ў канцлагеры. І калі я толькі пачынала чытаць гэтую кнігу, і нават калі я толькі даведалася, пра што гэтая кніга, прачытала яе анатацыю, мне адразу ў галаву прыйшла думка пра тое, што гэта ж Віктор Франкль. Я вам ужо неаднаразова ў сваім падкасці расказвала пра адну са сваіх улюбёных нон-фікшн псіхалагічных кніг. Гэта кніга Віктора Франкля «Сказаць жизни да», якую, дарэчы, мы у хуткім часе будзем мець магчымасць чытаць па-беларуску, але пакуль што без спойлераў. Дык вось, гэта адна з маіх улюбёных кніг, якая расказвае пра тое, як сам чалавек Віктор Франкль перажыў канцлагер. Толькі розніца была ў тым, што калі Эдит трапіла ў канцлагер, ёй было 16, яна была яшчэ дзяўчынка са сваімі марамі, магчыма, са сваімі нейкімі думкамі пра тое, што яна сапраўды, калі вырасце, стане знакамітай балерынай ці гімнасткай. А Віктор Франкль трапіў у канцлагер, калі ён быў ужо дарослым чалавекам, які склаўся, сфарміраваўся, які ўжо меў прафесію, ён ужо быў псіхолагам, то бок гэта чалавек, які меў
пэўную падрыхтоўку, хаця я не ведаю, ці можна наогул падрыхтавацца да таго, што аднойчы ты трапіш у канцлагер, ніхто да такога не бывае падрыхтаваны, але тым не менш ён меў трошкі большы багаж ведаў і інструментарый для таго, каб неяк з меншымі пашкоджаннямі, з меншымі траўмамі прайсці праз гэта. Гэта ўсё роўна неверагодна траўматычны досвед, якім бы загартаваным чалавекам ты не быў, колькі б кніг па псіхалогіі ты не прачытаў і колькі б сам ты не правёў нейкіх сеансаў тэрапіі, менавіта з людзьмі, з нейкімі траўмаванымі. Усё роўна ты ніколі ў жыцці не зможаш падрыхтавацца да таго, што цябе там чакае, таму што гэта тая рэч, якая знаходзіцца проста па-за чалавечымі ўспрыманнямі. І нават мне падаецца, калі я чытаю такія кнігі, што я ўяўляю нейкія жахі, але гэта нават не 20% ад тых жахаў, якія там адбываюцца насамрэч. Таму няхай і ў пэўнай ступені, возьму гэта ў двукосе, Віктор Франкль знаходзіўся ў такім трошкі прывілеяваным становішчы, але тым не менш канцлагер ёсць канцлагер. Ну і калі я пачынала чытаць кнігу Эдит Эгер, я пастаянна праводзіла паралелі з Віктарам Франклем і рабіла гэта недарэмна, але пра гэта мы з вамі пагаворым трошачкі пазней. Пакуль што працягваецца жыццё Эдит Эгер, яна мала таго, што вось гэту траўму, як я ўжо сказала, перажывае пасля знаходжання ў канцлагеры, плюс таксама ёй трэба адаптавацца ў новай краіне з новай мовай, і гэта і так само па сабе даволі непроста. А калі гэта ўсё скласці разам, гэта проста атрымліваецца нейкі неверагодны коктейль. Але Эдит не здавалася, і ў выніку ва ўзросце, там ужо дзесьці каля 40 гадоў, яна вырашыла працягнуць сваё навучанне, таму што як такой прафесіі па сутнасці ў яе не было, таму што яна трапіла ў канцлагер у 16, што яна ўмела, яна яшчэ нічога не ведала, яна там толькі вучылася ў школе. Але тут цяпер ёй трэба было ўжо атрымліваць нейкую прафесію, і яна вырашыла атрымаць ступень па псіхалогіі. І ў выніку яна стала клінічным псіхолагам, які якраз спецыялізуецца на аднаўленні пасля траўмаў, у прыватнасці з людзьмі, якія перажылі нейкі гвалт, перажылі жорсткае абыходжанне і таксама посттравматычнае стрэсавае расстройства. То бок, як звычайна гэта бывае, людзі ідуць у гэтую прафесію, таму што яны самі маюць пэўныя траўмы ў гэтым кірунку. Зразумела, што так бывае не заўсёды, але вельмі часта людзі ідуць вучыцца на псіхолагаў, на псіхатэрапеўтаў менавіта таму, што хочуць разабрацца ў сабе. І для Эдит Эгер вось гэтае адкрыццё псіхалогіі было чымсьці неверагодным, што проста перавярнула яе жыццё, бо дагэтуль яна, можна сказаць, займалася замоўчваннем гэтай праблемы. То бок, зразумела, што на тыя часы гэта было яшчэ не вельмі распаўсюджана, тэрапія, і нават у Амерыцы, якая здавалася б даволі прагрэсіўная ва ўсіх гэтых штуках, але згадваючы розныя кнігі там пра в'етнамскую вайну, калі людзі вярталіся з вайны, і з імі ніхто не працаваў, таму што не было яшчэ асабліва нейкіх напрацовак у галіне ПТСР-у, і таму з людзьмі, якія перажылі канцлагеры, якія перажылі нейкія войны, з імі ніхто не мог адэкватна працаваць. І таму для Эдит на той час адзіным прымальным варыянтам было замоўчванне. Ёй нават было трошкі неяк няёмка, калі яе муж пачынаў закранаць гэтую тэму. Напрыклад, ён расказваў іх дачцэ пра тое, што такая вось гераічная ў іх маці, яна перажыла канцлагер, яна выжыла, яна прайшла праз гэта. І Эдит Эгер было гэта некамфортна. Ёй нават у асяроддзі блізкіх людзей было некамфортна абмяркоўваць гэтую тэму. Але аднойчы ўсё змянілася. І змянілася гэта, калі яна ўжо знаходзілася ў ЗША. Яна там займалася на нейкіх курсах, і яе сусед па гэтых курсах, даволі малады хлопец, аднойчы запытаў у яе, ці прайшла яна праз канцлагер. А як я ўжо сказала, яна не вельмі ахвотна пра гэта гаварыла, то бок яна на кожным рагу вуліцы не крычала пра тое, што глядзіце, я перажыла канцлагер. Ёй нават пашанцавала, у яе ў адрозненне ад Віктара Франкля не было нумару, то бок ёй не зрабілі татуіроўку. Вось просто такі цудоўны шанец, такая выпадковасць, што ў яе на руцэ не было татуіроўкі з нумарам. То бок, ніяк зусім нельга было здагадацца пра тое, праз што прайшла гэтая жанчына. І вось калі гэты хлопец у яе пра гэта запытаў, яна была вельмі здзіўленая, і тады ён прапанаваў ёй пазнаёміцца з адной кнігай. І вось гэты момант я слухала падчас прабежкі, і я там ледзь не рыдала, калі я бегла і слухала вось гэты цэлы эпізод, таму што рэч у тым, што гэты хлопец прапанаваў ёй кнігу Віктара Франкля.
і на гэтым моманце у мяне ажно сэрца калацілася, у мяне быў так даволі высокі пульс, бо я бегла, ён яшчэ падскочыў ад гэтых хваляванняў. Мне адразу трэба было падзяліцца гэтым інсайтам. Я записывала галасавое паведамленне наўпрост падчас прабежкі. І, конечно, цікава яшчэ, мабыць, так для падкаста падчас прабежак, калі я слухаю кнігі, записываць нейкія інсайты, якія я лаўлю ад кніг. Але я тады записывала галасавое пра тое, вось пра ўсю гэтую гісторыю, і Эдит Эхер вельмі скептычна паставілася спачатку да гэтай кнігі, таму што на той момант яна яшчэ была неверагодна далёкая ад усёй гэтай псіхалагічнай тэмы, па-ранейшаму ні з кім гэта не абмяркоўвала сваю траўму, а тут ёй нейкі чалавек прапаноўвае пачытаць кнігу пра канцлагер. І зразумела, што жанчына адразу падумала, маўляў, на халеры мне гэта патрэбна, навошта я зараз буду корпацца ў гэтым, я наадварот, я хачу жыць далей, я хачу пра гэта забыць, я не хачу пра гэта гаварыць, навошта мне пра гэта чытаць. Але ў выніку кніжку яна ўсё ж такі з ветлівасці ўзяла, яна паклала яе ў торбу і пайшла дадому. І ўвесь дзень яна неяк існавала з думкамі пра гэтую кнігу і не брала яе, таму што па-ранейшаму неяк да яе даволі скептычна ставілася. Але як толькі наступіла ноч, усе ў сям'і заснулі, яна не стрымалася, яна дастала гэтую кнігу з торбы і пачала чытаць. І можна сказаць у пэўнай ступені, што гэтая кніга, яна змяніла яе жыццё. Таму што, чытаючы гэтую кнігу, як расказвае Эдит сама, яна казала, што я прачытала 2 старонкі гэтай кнігі і мне хацелася напісаць 10 сваіх, таму што гэта было так знаёма і нарэшце яна ўсё гэта дастала і аказалася, што яна гатовая пра гэта гаварыць і гэта прапрацоўваць і працаваць над гэтым. І таму такім чынам з падачы Віктара Франкля, пра якую ён нават не ведаў, яна захацела далей займацца гэтым і працаваць у гэтай сферы, атрымліваць адукацыю. Але вось шмат зрабіла гэтая кніга Віктара Франкля, і мне вельмі падабаецца, як 2 гэтыя кнігі ў маім жыцці прыемна закальцаваліся. І там далей потым яшчэ будзе знаёмства з Віктарам Франклем, ліст ад яго таксама. Я слухала гэтую частку падчас прабежкі, і калі яна расказвае пра тое, што атрымала ліст ад аднаго амерыканскага універсітэта, дзе былі пастаўленыя ініцыялы ВФ. Я адразу зразумела, што гэта Віктар Франкль, у мяне ажно сэрца зноў закалацілася, і ліст быў падпісаны той, хто выжыў, ад таго, хто выжыў. Гэта быў проста неверагодна кранальны момант. Склаўся пазл, яны ў выніку пазнаёміліся, яны нават пасябравалі, і да самой смерці Віктара Франкля яны былі ў даволі добрых адносінах. І вось па сутнасці ўсё, што я вам раней пераказала, гэта і ёсць кніга Эдит Эхер. Яна расказвае пра сваё жыццё, і яшчэ магу ад сябе дадаць, што ёй зараз ужо больш за 90 гадоў. Яна працягвае працаваць з пацыентамі, яна працягвае выступаць перад публікай, яна працягвае натхняць людзей. Яна напісала пасля гэтай кнігі яшчэ адну кнігу, і за акном адбываецца штосьці страшнае. Па паралельнай вуліцы толькі што праехала машына паліцэйская, я яе нават бачыла ў акно. Па той вуліцы рэдка праязджаюць нейкія такія сур'ёзныя машыны, бо гэта проста такая, можна сказаць, вуліца ў двары. Але працягваем пра Эдит Эхер, і самае цікавае, што ў яе ёсць такі каронны жэст, бо рэч у тым, што у Асвенцыме яна пераламала сабе хрыбетнік, і зразумела, што гэта паўплывала на яе далейшыя заняткі гімнастыкай і балетам. Яна ўжо не магла рабіць гэта так, як і раней, але тым не менш нейкая вось гэтая гнуткасць і жаданне займацца нейкімі практыкамі спартыўнымі ў ёй засталіся. І зараз у яе ёсць адзін такі фірмовы жэст, які яна заўжды робіць, калі выступае перад нейкімі аўдыторыямі. Яна расказвала пра гэта ў кнізе, і потым я пабачыла гэта на відэа. Гэта неверагодна кранальна, як вось гэтая такая ўжо бабулька, вельмі старэнькая, вы разумееце, больш за 90 гадоў, але разам з тым вельмі жвавенькая, як яна проста лёгка уздымае нагу, ледзь не ў шпагат, стоячы. Для мяне гэта штосьці недасягальнае, нягледзячы на тое, што я хаджу на ёгу, і мне не 90, а ў 3 разы менш, але я, напрыклад, так не магу. А вось Эдит Эхер дагэтуль у свае гады можа вырабляць такія штукі. Гэта ў яе такі жэст на завяршэнне лекцыі, выступлення, і яна сказала, што будзе так рабіць да таго часу, пакуль ёй будзе дазваляць здароўе. І як мы бачым, здароўе ёй пакуль што ў 90 з плюсам, з хвосцікам дазваляе гэта рабіць.
Ну і зараз трошкі больш структуравана раскажу менавіта ўсё ж такі пра саму кнігу, а то па сутнасці расказала вам біяграфію аўтаркі, і гэта яна і выкладвае нам у кнізе. Гэта твор, які расказвае пра тое, што яна перажыла падчас другой сусветнай вайны, выжыла ў канцлагеры Асвенцым, і які шлях яна прайшла да ацалення і даравання. Гэта два вельмі важныя паняцці для гэтай кнігі. Бо ў кнізе якраз разглядаецца псіхалагічнае ацаленне Эдзіт, якое прывяло яе да працы клінічным псіхолагам. Яна падкрэслівае важнасць даравання, і дараванне гэта спосаб адпусціць тую ўладу, якую над вамі маюць траўма і ненавісць. Таму што можна ўсё жыццё жыць з асэнсаваннем таго, што ты ненавідзіш тых людзей, якія з табой гэта зрабілі. У тым ліку яна там шмат гаворыць менавіта пра Адольфа Гітлера, і для яе вельмі важным было асэнсаваць тое, што яна яму даравала, бо яна цяпер жывая, а ён не. І гэта такі даволі смешны момант, які згадваецца ў кнізе. Зразумела, што яна была нашмат маладзейшая за Адольфа Гітлера, калі трапіла ў канцлагер, але тым не менш факт застаецца фактам. Ёй больш за 90 гадоў, а ён пражыў такое, няхай даволі яркае ў пэўнай ступені, але тым не менш даволі кароткае жыццё. Ну і уласна, да чаго такая назва, чаму кніга называецца «Выбар», бо гэтая назва адлюстроўвае адну з галоўных ідэй кнігі. Што б з вамі не здарылася, у вас заўсёды ёсць выбар, як на гэта рэагаваць. У вас не заўсёды ёсць выбар, што зрабіць у той ці іншай сітуацыі, бо часам бываюць сітуацыі сапраўды з толькі адным магчымым варыянтам выбару, і то гэта спрэчна. Але тым не менш, вось менавіта ваша рэакцыя – гэта тое, на што вы можаце ўплываць, і тое, што вы можаце выбіраць. І гісторыя Эдзіт Эгер – гэта не проста гісторыя жанчыны, якая выжыла ў канцлагеры, такая чарговая гісторыя для якой-небудзь слезлівай, слюнявай меладрамы для Голлівуда. Але гэта яшчэ і гісторыя прыняцця нейкіх асэнсаваных рашэнняў, накіраваных, па-першае, на сваё ўласнае ацаленне, таксама на ўласнае развіццё і далей, як такая лагічная выснова на дапамогу іншым. Бо аўтарка дзеліцца сваім досведам працы з пацыентамі, якія змагаюцца з траўмай, дэпрэсіяй і трывогай, і звязвае гэты досвед з урокамі, якія яна атрымала ў Асвенцыме. У кнізе ў пачатку даецца сапраўды такая вось аўтабіяграфічная частка, а далей пэўная частка кнігі – гэта акурат размовы Эдзіт з яе пацыентамі. І вось гэтая частка можа быць такой менш цікавай для людзей, якія прыйшлі пачытаць менавіта пра гэтую гісторыю выжывання ў канцлагеры. Але, напрыклад, для мяне асабіста яна была вельмі значнай, таму мая ацэнка кнігі агульная не знізілася з 5, таму што для мяне цікавая была кожная частка гэтай кнігі, нягледзячы на тое, што часам Эдзіт выдае такія даволі спрэчныя думкі, спрэчныя разважанні, асабліва гэтая гісторыя пра тое, як яна развялася са сваім мужам, таму што ёй падавалася, што ён не дае ёй развівацца. Акурат у гэты час яна пайшла вучыцца на гэтую сваю псіхалагічную спецыяльнасць, а потым яны з мужам зноў сышліся і ажаніліся, таму што яна зразумела, што рэч была не ў мужа, а ў тым, як яна падыходзіла наогул да ўсяго гэтага, і ён ёй не перашкаджаў. Карцей, такія даволі цікавыя часам у яе разважанні адносна стасункаў паміж людзьмі, але тым не менш, кнігу гэта ні кроплі не псуе, наадварот, ты разумееш, што перад табой жывы чалавек, не ідэальны, нават нягледзячы на той досвед, які яна прайшла, гэта не значыць, што яна проста мае рацыю па ўсіх пытаннях. Не, яна, напрыклад, лічыць, што вось гэта яе пакуты, праз якія яна прайшла, гэта ў пэўнай ступені такі ёй падарунак, які дазваляе ёй дапамагаць іншым. І яна разглядае гэтую сваю траўму як нешта, што ў выніку дазволіла ёй мець пэўную унікальную перспектыву, якая дапаможа іншым людзям ацаліцца. І вось яе гісторыя – гэта гісторыя трансфармацыі, у якой яна свой проста найжахлівейшы досвед у жыцці выкарыстоўвае для таго, каб дапамагаць іншым людзям. І гэта вельмі важна, што яна здолела гэта ўсё перапрацаваць, не ператварыць у нейкую нянавісць зноў жа да тых людзей, якія з ёй гэта зрабілі, а менавіта накіраваць гэта больш экалагічным шляхам дапамогі іншым. Неяк структуруючы і падсумоўваючы, скажу, што кніга складаецца з 4 частак. Гэта досвед канцлагера, другое – гэта вызваленне з канцлагера, адаптацыя да пасляваеннага жыцця, далей гэта шлях да ацалення пабудовы новай нейкай рэчаіснасці новага жыцця ў Амерыцы, праца ў якасці псіхолага, навучанне на гэтага псіхолага і тое, як яна прымяняла атрыманыя урокі ў канцлагеры для таго, каб дапамагчы іншым. То бок канцлагер, вызваленне, свабода і ацаленне – гэта 4 такія галоўныя
можна сказаць, нават сюжэтнай лініі гэтай кнігі. І ў гэтай кнізе спалучаюцца і мемуары, і тэрапія, і філасофія. І гэты твор пра тое, як чалавечы дух здольны перамагаць нават самыя змрочныя абставіны. Гэта цудоўная кніга для кніжных клубаў. Калі вы удзельнічаеце ў нейкім кніжным клубе, то я вам вельмі раю ўзяць гэтую кнігу на абмеркаванне, таму што у ёй проста процьма тэмаў для абмеркавання. Любую фразу, такую выпадкова кінутую аўтаркай, можна выцягнуць з кантэксту і зрабіць тэмы для абмеркавання. Вось сёння акурат у нас так выпадкова атрымалася, што мы абмеркавалі тое, што найгорш да эмігрантаў у эміграцыі ставяцца толькі іншыя эмігранты. Гэта проста такая рэч, якую заўважыла проста паміж іншым аўтарка, расказваючы пра свой досвед адаптацыі ў эміграцыі, вельмі знаёмая мне рэч. І сапраўды я сутыкалася з гэтымі рэчамі. Вось тут у Польшчы цяпер ёсць людзі, якія пераехалі даволі даўно, яшчэ можа быць там 10 гадоў таму, хтосьці калісьці паехаў вучыцца і жыве тут ужо пэўны час. І вось гэтыя людзі часам з вялікай пагардай ставяцца да тых, хто быў вымушаны пераехаць зусім нядаўна, ці там пасля 20-го года, ці нават пазней, таму што, як мне выказалася адна мая знаёмая, якая жыве акурат даўно, бо паехала вучыцца і засталася, што цяпер да яе таксама ставяцца часам не вельмі добра, і яна чуе ў свой адрас, напрыклад, на працы, што вось панаехала гэтых беларусаў. А я, маўляў, тут ужо 10 гадоў жыву, ці там 15 ці колькі, неважна. І як быццам бы яна ўжо лічыць сябе вышэй за тых людзей, якія пераехалі цяпер, толькі таму, што яна ўжо нібыта так апалячылася, бо жыве тут даўно. Гэта вельмі дзіўнае стаўленне, замест таго, каб неяк дапамагаць сваім землякам, назовем гэта так, неяк маральна падтрымліваць людзей, якія былі вымушаны збегчы з Беларусі, яна дазваляе сабе вось падобныя выказванні. Гэта асабістая справа кожнага, я не асуджаю людзей за ўласнае меркаванне, яна, прынамсі, мае мужнасць і смеласць гэта выказваць. Іншая справа, што гучыць гэта сапраўды не вельмі прыгожа, але вось пра гэта Эдзі Тэйхер таксама ў сваёй кнізе згадвае. Карацей, тут вельмі шмат тэмаў для абмеркавання і абмеркавання стасункаў паміж людзьмі, можна абмяркоўваць адносіны паміж мужам і жонкай. На прыкладзе гэтай кнігі вось гэтая неверагодная гісторыя яе шлюбу двойчы з адным і тым жа чалавекам. Гэта тэма для абмеркавання ПТСРаў, прычым няважна, якую траўму вы перажылі, бо як няма як такой нейкай градацыі больш моцная траўма, менш моцная траўма. Траўма, яна і ёсць траўмай. Для чалавека, які яе перажывае, яна падаецца найгоршай рэччу ў жыцці. І неважна, ён прайшоў праз канцлагер, ці ён жыў у сям'і з нейкай нездаровай атмасферай з бацькамі-алкаголікамі. Зразумела, што гэты досвед немагчыма параўноўваць, але для чалавека, які прайшоў праз гэты досвед, ён аднолькава траўматычны. Таму я вам вельмі раю гэтую кнігу. Я б не сказала, што яна такая супер ужо змрочная. Я тут трошкі атмасферы нагнала змрочную ў пачатку выпуска, сказаўшы, што тут вас сёння нічога не чакае пазітыўнага, але тым не менш гэтая кніга змрочная толькі ў самым пачатку, калі ты слухаеш ці чытаеш вось гэтыя гісторыі пра сам канцлагер, пра быт у канцлагер. Вось гэта сапраўды страшна, колькі б ты кніжак пра гэта не прачытаў. Здаецца, што ты ўжо падрыхтаваны, усё пра гэта ведаеш, але не. Кожная гісторыя індывідуальная, гэта новая гісторыя, новы досвед, і сапраўды ён вельмі страшны. Таму да гэтага немагчыма падрыхтавацца, і кожная такая кніга ўсё роўна чытаецца як быццам бы першы раз. Але стыль пісьма Эдзіт вельмі лёгкі, яна сапраўды чуваць, што яна адпусціла гэтую сітуацыю, яна прайшла праз яе, у яе няма ніякіх крыўдаў, яна не лічыць, што яе жыццё незваротна сапсаванае, яна знайшла ў сабе сіл рухацца далей і нават дапамагаць іншым. І гэта вельмі каштоўна. Таму калі вам цікавая падобная тэма, я вельмі вам раю гэтую кнігу прачытаць. І я разумею, што ў маім спісе «Хачу перакласці» дадаецца яшчэ адна кніга. Вось гэта. Я разумею, што падобныя творы, яны нават мацней за ўсе магчымыя вось гэтыя папсовыя матывацыйныя кніжкі. Таму што тут аўтарка не расказвае вам пра тое, як уставаць о 6 раніцы і зарабляць мільёны грошай. Яна проста расказвае, дзеліцца сваім досведам таго,
як яна не здавалася і што вам таксама не варта гэтага рабіць. Вельмі аб'ёмна атрымалася расказаць пра гэтую кнігу, але яна таго вартая. Я горача вам раю, кніга Эдит Эва Эгер. Насамрэч, я не ведаю, можа быць, яна вымаўляецца як Ева Эгер, але мне неяк прыемней вымаўляць імя як Эва. Дык вось, Эдит Эва Эгер, жанчына, якая перажыла канцлагеры і перажыла Халакост, стала ў сталым узросце псіхолагам, дапамагае іншым людзям, піша кнігі, напісала кнігу «The Choice», мае ўжо больш за 90 гадоў і працягвае натхняць сваім прыкладам людзей. Пра другую кнігу ў сённяшнім выпуску я буду расказваць трошкі менш, таму што яна ў параўнанні з папярэдняй ўжо сапраўдны дэментар. Гэта тая кніга, якая высмакча з вас усё апошняе светлае, што там засталося. Пашкрэбае нават вам па сценках, каб дакладна ўжо сабраць усё і нічога не пакінуць. Ну і плюс пра гэтую кнігу я записывала вам акурат апошні чытацкі дзённік на Патрыоне. Цэлы выпуск там, здаецца, гадзіна ці нават больш. Я расказваю толькі пра гэтую кнігу, чытаю яе, дзялюся з вамі ўражаннямі. Таму тут я раскажу пра гэтую кнігу літаральна там пару хвілін, акрэслю агульны сюжэт і нейкія свае агульныя ўражанні. Калі вам ужо цікава паслухаць больш падрабязна, тады далучайцеся на Патрыон. Кніга Сашы Філіпенкі «Былы сын» выйшла яшчэ 10 гадоў таму, у 2014 годзе у выдавецтве «Время» расійскім. І гэта быў дэбютны твор Сашы Філіпенкі, пасля якога пра яго загаварылі, таму што гэта была сапраўды даволі значная на той час для Беларусі кніга. І вось сёлета Саша Філіпенка выдаў 2 свае кнігі ў выдавецтве «Гутенберг» па-беларуску. Ягоны апошні раман «Крэмулятар» і першы раман «Былы сын» так вось закальцаваліся і выйшлі ў беларускім перакладзе ў выдавецтве «Гутенберг». Імёны перакладчыкаў, ці гэта быў адзін чалавек, ці розныя, невядомыя, ў кнізе яны не пазначаныя, магчыма, з прычын бяспекі. І гэта твор, які адсылае нас у Беларусь 99-го года, ў травень, дакладней 99-го года, калі адбылася трагедыя на Нямізе. Наш галоўны герой Францыск, ён вучыцца ў каледжы, займаецца музыкай, у яго ёсць бабуля, якая вельмі пільна сочыць за тым, каб ён рэпеціраваў, граў, займаўся, каб яго не выгналі з гэтага каледжа, таму што, ці там не каледж быў, а ліцэй, карацей, не памятаю дакладную назву гэтай навучальнай установы, але там сапраўды ёсць праблемы, пытанні, ці выкінуць яго адтуль ці не, але гэтага ўсё ж такі не здараецца, таму што хлопец трапляе ў тую самую цісканіну на Нямізе. Ён трапляе ў той страшны падземны пераход, але яму шанцуе, наколькі гэта магчыма ў такой сітуацыі, ён не загінуў. Ён трапіў у кому, там 10 на 10 гадоў, і ўвесь гэты час з ім побач была бабуля, таму што увогуле лекары казалі, што не, абсалютна ніякіх шансаў ягонай сітуацыі, ён не выжыве. І лекар наогул раіў яго адключыць ад апаратаў, не дурыць сабе галавы, не траўмаваць сябе. І ў выніку маці хлопчыка проста працягнула сваё жыццё. Ну а з ім побач засталася бабуля, для якой яе ўнук стаў адзінай рэччу важнай у жыцці, таму што яна ўжо была на пенсіі. У прынцыпе, па сутнасці, як бы гэта сумна не гучала, але звычайна пенсіянерскае жыццё ў Беларусі не надта вясёлае. І тут у яе з'явіўся хаця б нейкі сэнс таго, каб жыць, каб пабачыць, як яе ўнук стане на ногі, ачуняе і вернецца да жыцця. І тут самае сумнае, што нават зрабіць нічога нельга было ў гэтай сітуацыі, бо калі, напрыклад, ты маеш унука, у якога нейкая хвароба і нейкія праблемы, якія патрабуюць рэабілітацыі, то бок ён у прытомнасці. Гэта як быццам бы перажываецца лепш, бо ты можаш проста ўсе свае сілы пусціць на тое, каб з ім займацца, рабіць бясконцыя практыкаванні, і гэта неяк больш матывуе. А калі ты разумееш, што твой унук проста ляжыць, вось гэтае страшнае слова гародніна, і няма шансаў на тое, што ён калі-небудзь выйдзе з гэтай комы, вось гэта вельмі моцна дэмаралізуе, што ты нічога не можаш зрабіць. Ты можаш проста сядзець, можаш чытаць яму кніжкі, можаш расказваць яму, апісваць яму, як рабіла гэта бабуля Францыску, як выглядае іх пад'езд, што там змянілася, як выглядае двор, дом і гэтак далей. І гэта ўсё, што яна магла рабіць у гэтай сітуацыі. І вось бабуля не дажыла некалькі дзён да моманту, калі Францыск выйшаў з комы. І далей хлопец выходзіць, прыкладна праз 10 гадоў, і разумее, што ён ужо не 16-гадовы хлопец, яму ўжо як бы на 10 гадкоў больш, а свядомасць у яго ўсё яшчэ засталася гэтая падлеткавая.
і далей не буду расказваць, што там адбылося паводле сюжэту, гэта вы ўсё прачытаеце самі, тут ужо без спойлераў, але хлопец пачынае выбудоўваць жыццё нанова, спрабуе прыстасавацца ў тым свеце, дзе ён нікому не патрэбен. Маці не тое, каб надта была ўзрадаваная тым, што яе сын выйшаў з комы, таму што ўжо і планы былі на гэтую кватэру, дзе жыла бабуля. Яны яе вялікую кватэру прадалі, у выніку купілі маленькія кватэры, карацей, там ужо абсалютна сваё жыццё. Маці ў выніку ажанілася з гэтым лекарам, які казаў, што ніякіх шансаў не будзе цудаў, а цуд здарыўся насамрэч. Ну і гэта такі твор, які вельмі добра раіць замежнікам, таму што ён выкладвае нам такую кароткую гісторыю Беларусі з 99-го года па 2000, умоўна 14, у якім гэтая кніга выйшла, таму што там ужо, ў прынцыпе, пасля таго, як Францыск ачуняў, у 2009 нічога асабліва цікавага за гэты час не адбылося. Ну а для беларусаў гэта добрая кніга, каб нагадаць пра тое, якімі мы былі, што мы рабілі ўвесь гэты час і дзе мы былі ўсе гэтыя колькі там гадоў, 25 з 99-го года, насамрэч яшчэ раней. І зноў вы чуеце гэтыя гукі паліцыі за акном, няўжо зноў яны паедуць па гэтай ціхай вуліцы, я гляджу за акно, але іх не бачу. Але гэта Варшава, класіка, тут паліцэйскія машыны ездзяць часцей за ўсё. Ну і ў цэлым гэта кніга не толькі пра Беларусь вось тых гадоў, гэта яшчэ і цікавае даследаванне, як у мінулай кнізе, таго, як рухацца далей пасля таго, як ты перажыў нейкую траўму, як знайсці ў сабе сілы, нягледзячы на ўсе неспрыяльныя абставіны навокал, усё роўна паспрабаваць неяк выбудаваць сваё жыццё і працягваць жыць. І хоць Эдзіт Эгер і герой Сашы Філіпенкі прайшлі праз абсалютна розны досвед і розныя рэчы, але тым не менш ад гэтага іх траўма не становіцца ў кагосьці больш значнай, у кагосьці менш значнай. Зразумела, што да Філіпенкі даволі спрэчнае стаўленне ў чытачоў. Я ўжо атрымала там пэўныя каментарыі ў інстаграме ад некаторых людзей, якія не вельмі любяць творчасць Філіпенкі. І я заўжды падкрэсліваю, што ясна, што гэта не нейкая геніяльная выбітная літаратура, якая там, не ведаю, можа прэтэндаваць на Нобелеўскую прэмію. Зусім не, і мне падаецца, што Саша Філіпенка да гэтага і не імкнецца. Ён проста піша кнігі для людзей абсалютна чытальныя, якія расказваюць нам пра штосьці знаёмае, блізкае, тое, што будзе людзям зразумела. У яго няма ніякай вытанчанай мовы, нейкіх, яго кнігі-то не вельмі аб'ёмныя. Калі вы бачылі ўсе творы Сашы Філіпенкі, гэта звычайна творы не больш за 300 старонак. Яго там не чытаюць дзеля сакавітай мовы, нейкай асаблівай. Дарэчы, я б не сказала, што я ў вялікім захапленні ад беларускага перакладу. Ёсць да яго пэўныя пытанні, чыталася не вельмі гладка, я прачытала ўжо і крэмулятар, і былога сына, і, ёсць нюансікі, але заўжды даволі складана, ведаеце, перакладаць з беларускай мовы на рускую ці з рускай на беларускую, таму што падаецца, што гэта даволі проста. І вось гэтая, канешне, простасць можа трошкі не на руку сыграць перакладчыку. І калі вы чыталі гэтыя кніжкі ў перакладзе на беларускую мову, падзяліцеся, калі ласка, ці заўважылі вы нейкія такія нюансікі перакладу. Але разам з тым добра, што гэтыя кнігі па-беларуску ўсё ж такі з'явіліся, таму што фан-база Сашы Філіпенкі вялікая, ён, мабыць, адзін з найвядомейшых сучасных беларускіх аўтараў. І таму добра, што яго наступныя кнігі таксама будуць з'яўляцца па-беларуску, як ён сам абяцаў. Па-першае, будуць перакладзеныя ягоныя творы, якія ўжо выйшлі на гэты момант, усе астатнія. Ну і таксама новы твор, які ён напіша, будзе і ў перакладзе на беларускую мову. Таму, калі вам захацелася больш падрабязна паслухаць пра былога сына Сашы Філіпенкі, то накіроўваю вас у мой Patreon, чытацкі дзённік апошні, дзе я расказваю пра гэтую кнігу. І апошні аўтар у сённяшнім выпуску – гэта той аўтар, кнігі якога некаторыя я б таксама хацела ўключыць у свой спіс, хачу перакласці, але праблема ў тым, што піша ён па-шведску, а гэта мова, якой я абсалютна не валодаю і, ў прынцыпе, нават не планую калі-небудзь ёй авалодаць. А пагаворым мы з вамі пра мядзведжую трылогію Фрэдрыка Бакмана, пра мястэчка Бьёрнстад. Я чытала 3 гэтыя кнігі ў польскім перакладзе. Першая называлася «Място нядзведзя», другая называлася «Мы przeciwko вам» і трэцяя называлася «Звыценшцы».
Усе гэтыя кнігі ёсць у рускім перакладзе, медвежы угол, мы против вас і после бурі. І насамрэч, тут мне хацелася б вам сёння расказаць толькі пра першую кнігу, таму што яна мне з трылогіі спадабалася найбольш. Яна была найбольш моцнай і канцэнтрацыя болю і траўмы ў гэтай кнізе проста максімальна зашкальваючая. А вось другая і трэцяя кніга для мяне як быццам бы аказаліся такімі, ведаеце, неабавязковымі. І калі ў другой яшчэ ёсць штосьці цікавае, то трэцяя, яна была самай аб'ёмнай з трылогіі, я яе выпакутавала, маё улюбёнае слова, і разумею, што яна шмат у чым паўтарае папярэднія дзве, там ёсць нейкія падобныя сюжэты, падобныя тропы, і гэта ўжо адчуваецца трошачкі нейкім другасным. Таму першая кніга ў мяне на амаль максімальную адзнаку, здаецца, 4,5 я паставіла, бо ўсё ж такі ёсць там у мяне пэўныя заўвагі, але другая і трэцяя ацэненыя мной трошачку ніжэй, таму сёння гаворым толькі пра першую кнігу «Място нядзведзя». Ну і вось назва гэтага горада Бьорнстад, уласна, і перакладаецца як горад мядзведзя. Агулам гэтая трылогія расказвае нам пра гэтае мястэчка Бьорнстад і даследуе тэмы супольнасці, таго, як жыць у такой невялікай супольнасці, ў невялікім мястэчку, горадзе, дзе, ў прынцыпе, усе ўсё пра ўсіх ведаюць. Таксама даследуе тэмы траўмы, ідэнтычнасці, складанасці чалавечых адносін, і як у любой кнізе Бакмана, гэта адзін твор, які закранае проста ўсе магчымыя тэмы. І кожная кніга прысвечаная жыццю жыхароў гэтага мястэчка, якія сутыкаюцца з пэўнымі праблемамі, як нейкімі асабістымі, так і праблемамі значнымі для ўсёй іх супольнасці. І вось гэтая самая першая кніга «Място нядзведзя», яна ўласна нас знаёміць з гэтым горадам, які проста апантаны хакеем. І калі я чытала гэтую кнігу, я асэнсоўвала, што, гэта кніга, якую я пастаўлю даволі высока ў сваім топ-10 за гэты год сярод прачытаных кніг. І гэтая кніга пра хакей. А мы з беларускім бэкграундам, ведаеце, людзі, якія маем пэўную траўму, звязаную з хакеем. І я б ніколі ў жыцці не падумала, што ў маім топе высока будзе знаходзіцца кніга, якая расказвае пра хакей, якая прысвечана хакею, і якая, мабыць, на 90% пра хакей. І насамрэч зразумела, што хакей тут проста ўмоўнасць, бо Бакман швед, ён піша пра гэтыя халодныя мясціны, у якіх хакей гэта вельмі значны від спорту. Але калі б ён пісаў, я не ведаю, пра Великабрытанію, то на месцы хакея цалкам мог быць футбол і такі ж самы невялічкі гарадок, мястэчка, у якім усе апантаныя футболам. То бок канкрэтны від спорта гэта проста фон для асноўных падзей, якія разгортваюцца ў гэтай кнізе. І ў першай кнізе мы знаёмімся з гэтым мястэчкам, якое перажывае пэўныя эканамічныя складанасці, і знаёмімся з яго мясцовай хакейнай камандай. Вось мясцовая хакейная каманда гэта проста гонар усяго мястэчка, гэта надзея гэтага мястэчка на лепшую будучыню, бо ад іх вынікаў можа залежыць развіццё ўсяго горада. І калі іх юніёрская каманда выходзіць у фінал нацыянальнага чэмпіяната, то зразумела, што і на гульцоў, і на трэнераў узмацняецца ціск. Ну і ўся гэтая даволі прыемная сітуацыя з тым, што яны трапілі ў фінал, азмрочваецца тым, што адзін з зорных хакеістаў, такая юная ўзыходзячая зорка гэтай каманды юніёрскай, ён гвалтуе дзяўчыну Маю Андерсон, і яна пра гэта расказвае. І падобныя рэчы, якія адбываюцца ў такіх невялічкіх супольнасцях, яны звычайна гэтую супольнасць дзеляць на два лагеры. Адныя устаюць на бок ахвяры, іншыя устаюць на бок таго, хто гэта зрабіў. І Бакман уздымае вельмі сур'ёзную праблему віктім-блеймінга, калі ахвяру абвінавачваюць у тым, што яна сама вінавата ў тым, што здарылася. Гэта па-першае, гэта вось сярод тых, хто ўстаў на бок хлопца, які гэта ўсё здзейсніў, ёсць такія людзі. Таксама ёсць тыя, хто наогул не верыць у тое, што гэта адбылося. Усе лічаць, што гэта было або паводле агульнай згоды, або гэтага наогул не было, або дзяўчына проста хоча утаптаць у бруд імя гэтага хлопца, і чаму яна гэта робіць напярэдадні таго, як яны трапілі ў такую значную падзею у фінал чэмпіянату, як быццам бы яна хоча сапсаваць жыццё ўсім людзям навокал. Гэта той момант, калі людзі перастаюць думаць пра праблемы гэтай дзяўчыны, якая перажыла такую траўму, і думаюць толькі пра сябе, пра сваю будучыню, пра развіццё горада.
і лічыць, што гэта такая сітуацыя, якую можна замаўчаць, якую можна схаваць і не выносіць на агульнае абмеркаванне толькі дзеля таго, каб горад далей мог нармальна развівацца, каб неяк абараніць рэпутацыю свайго горада. І таксама сітуацыя ускладняецца тым, што згвалтаваная дзяўчына дачка генеральнага менеджера хакейнай каманды. І людзі накідваюцца таксама і на яго, маўляў, чаму ён усё гэта узняў на паверхню яшчэ перад гульнёй, давялося дыскваліфікаваць гэтага хлопца, які ўсё гэта здзейсніў, а ён там ледзь не галоўная зорка каманды. І зразумела, што людзі абмяркоўваюць тое, што калі б гэта была не ягоная дачка, ён бы дачакаўся, пакуль пройдзе фінал, а толькі потым, магчыма б, неяк разбіраўся з гэтай гісторыі. І, у прынцыпе, яго нельга ў гэтым абвінавачваць. І каб неяк падсумаваць усё сказанае раней пра гэтую кнігу, я акрэслю вам тэмы, якія закранаюцца ў гэтым творы, каб вы зразумелі, ці наогул цікавы гэты твор будзе для вас. І першая тэма, як я ўжо сказала, гэта супольнасць і прыналежнасць да нейкай супольнасці, таму што ў гэтым творы Бакман даследуе вось гэтую прыроду жыцця невялікага мястэчка, дзе кожны ведае кожнага, дзе асабістая глыбока пераплецена з нейкім агульным, грамадскім, і гэты раман якраз паказвае нам, як нейкая прыналежнасць да пэўнай супольнасці можа быць адначасова прыемнай у нейкім псіхалагічным сэнсе, калі ты разумееш, што вакол цябе ёсць нейкія аднадумцы, людзі, якія згрупаваныя нейкай агульнай тэмай, ідэяй, зацікаўленасцямі і гэтак далей. І таксама гэта можа вельмі ціснуць, таму што нейкая калектыўная ідэнтычнасць гэтай супольнасці часам можа закрываць сабою нейкую індывідуальную справядлівасць. Таксама другая тэма – гэта хакей, але хакей не як канкрэтны від спорту, як я ўжо сказала, а проста як сімвал. На месцы хакея мог быць любы від спорта, мог быць, не ведаю, балет, гімнастыка, што заўгодна. Бо хакей – гэта для гэтага Бьёрнстада, для гэтага мястэчка не проста від спорта. Гэта нейкія надзеі, амбіцыі, апошні шанец горада на выжыванне. Гэта у нейкай ступені нават клей ці нейкі скотч, пластыр, які змацоўвае людзей, але таксама адначасова разам з гэтым ён становіцца і крыніцай раздору паміж людзьмі. Калі нейкая адданасць, вернасць камандзе ўступае ў канфлікт з нейкімі маральнымі, этычнымі нормамі. Калі дзеля росквіту каманды, адпаведна росквіту горада пасля гэтага, людзі гатовыя замоўчваць такія страчныя рэчы, як згвалтаванне. Яшчэ адна цікавая тэма, якую ў творы закранае Бакман, гэта ўлада і прывілеі, якія звязаныя з наяўнасцю ўлады. І тут у кнізе разглядаецца дынаміка ўлады ў горадзе, у прыватнасці тое, як прывілеі могуць абараняць пэўных людзей. Тое, што гэты хлопец, узыходзячая зорка каманды, надае яму пэўныя прывілеі, якія не прыводзяць яго да нейкіх дрэнных наступстваў, звязаных з тым, што ён нарабіў. Ён зорны спартсмен, і гэта яго неяк прыкрывае ад нейкіх наступстваў, горад гатовы яго абараняць, і гэта паказвае пэўныя грамадскія праблемы, якія датычаць акурат адносін да людзей, якія маюць уладу. Людзі баяцца тых, хто мае ўладу, і гатовыя неяк нават не зважаць на, як я ўжо сказала, маральна-этычныя нормы дзеля таго, каб абараніць людзей, якія маюць уладу. Таму што гэтыя людзі маюць на іх пэўны ўплыў. І, мабыць, адна з найважнейшых тэм у гэтым творы – гэта тэма траўмы і замоўчвання траўмы. Таму што траўма вось гэтай дзяўчыны мае, і тое, праз што яна прайшла, гэта, мабыць, цэнтральная тэма ў рамане, і Бакман вельмі удала перадае гэты жаночы вобраз. Раней я вам заўжды хваліла Стывена Кінга як чалавека, які выдатна працуе з жаночымі вобразамі, які апісвае праўдападобных жанчын і праўдападобных дзяўчат, карацей, абсалютна рознага ўзросту. І Бакман таксама вельмі чула перадае эмацыйны стан гэтай дзяўчыны. Ён расказвае пра гэтае маўчанне, якое вельмі часта акружае сексуальны гвалт. Ён расказвае пра тое, што гэтая боязь
выказацца, асабліва калі чалавек, які з табой гэта зрабіў, валодае пэўнай уладай, як я ўжо казала ў папярэдняй тэме. Вось гэты страх, ён даследуецца то, як гэты страх уплывае на чалавека і на ўсё грамадства, і як ён прыводзіць да траўмаў. Ну і таксама вельмі шмат Бакман апісвае ў гэтай кнізе менавіта мужнасць дзяўчыны, мужнасць выказацца, застацца ў адзіноце, абраць больш складаны шлях, таму што яна б магла гэта проста змаўчаць, нікому нічога не казаць і застацца з гэтым сам-насам. Але не, дзяўчына робіць там даволі мужныя, няхай і страшныя крокі. Тут я не буду вам спойлерыць, таму што гэта вельмі значны такі эпізод у кнізе. Гэтая кніга нават была экранізаваная, выходзіў шведскі тэлесерыял у 2020 годзе, і у яго даволі добрыя водгукі. Я пакуль што гэты серыял не глядзела, але ў прынцыпе думаю, што варта было б. Мне будзе цікава, як шмат падзей з кнігі будуць перанесеныя на экран і колькі ўсяго з 3 кніг можна было змясціць у гэтым серыяле. Цікава, ці другая і трэцяя кніга таксама там закранаюцца. Ну а кніжку гэтую магу параіць усім, каго цікавіць вось такія гісторыі невялікіх закрытых супольнасцяў, тэмы траўмаў, тэмы гвалту, тэмы замоўчвання гвалту. У прынцыпе, гэта тэмы, якія зараз вельмі актуальныя, і мне падаецца, што гэта вельмі моцны сучасны раман пра сучасныя праблемы. Першая кніжка, як я ўжо казала, проста разарвала мне сэрца, пры тым, што я яе пачынала чытаць калісьці вельмі даўно, калі яна толькі выйшла, як вельмі даўно, калі гэта было, у якім годзе 2016-17, калі толькі з'явіўся пераклад на рускую мову, я па-руску яе спрабавала чытаць, і штосьці неяк мне не пайшло, бо там быў такі інтрыгуючы пачатак, які нам паказвае адразу, што нешта здарылася, а потым вельмі-вельмі доўга Бакман да гэтага падводзіў. Я прачытала, можа быць, 10-30% кнігі, і я вельмі добра памятаю, што тады я ад гэтага стамілася. Я ўсё чакала, калі ты ўжо апішаш тое, што адбылося, але ён усё апісваў хакей. І я разумею, што, магчыма, проста тады быў нейкі неспрыяльны час для таго, каб гэтую кнігу чытаць. Я вельмі рада, што я сябе перасіліла і зноў яе прачытала, таму што дагэтуль я нядаўна чытала трывожных людзей Бакмана і разумела, што мне ж збольшага ўсе ягоныя кнігі падабаюцца. Чаму медвежы угол вось гэты той самы пайшоў неяк не тым кірункам. І вось у выніку я яе прачытала, гэтую кнігу зноў, і абсалютна не расчараваная. Кніга проста разбіла мне сэрца ў добрым сэнсе. Я таксама яе часткова чытала па-польску, часткова слухала аўдыёкнігу па-польску, пакуль бегала. І вось такія кнігі, канешне, вельмі ідэальна слухаць, калі ты бяжыш, бо ты адразу можаш неяк у фізічныя нейкія рэчы прапрацоўваць усе тыя траўмы, нанесеныя гэтай кнігай, усе гэтыя траўмы, якія ты атрымліваеш падчас чытання ці слухання. Ты дзесьці можаш проста паскорыцца, бегчы хутчэй, каб прабегчы ўсе гэтыя эмоцыі, таму што для мяне бег і йога гэта шмат у чым пра пражыванне эмоцый, пра нейкае такое экалагічнае пражыванне гэтых эмоцый, пражыванне фізічным чынам, таму што зразумела, не ўсе эмоцыі ты можаш такім чынам перажыць, але прынамсі часткова можна. І вось гэтыя кнігі проста ідэальныя спадарожнікі для маіх прабежак. Так што калі вас не напужала гэтае страшнае апісанне, калі вам не страшна, што кніга разаб'е вам сэрца, то калі ласка, запрашаю вас у Бьёрнстад Фрэдрыка Бакмана. Ну і ў канцы выпуска, як абяцала, будзе вам яшчэ адна драматычная трагічная гісторыя, звязаная з забойствам. Спачатку перад гісторыя, бо ўсе мае блізкія слухаюць мой падкаст. І яны дапамагаюць мне з падкастам, хтосьці словам, хтосьці справай. Часам мне дасылаюць нейкія спасылкі, якія я магу выкарыстаць як кантэнт для падкаста, напрыклад, для лід-навінаў ці яшчэ чагосьці. І вось так я атрымала цікавую спасылку, гісторыю пра серыял «Задача трох целаў». Я думаю, што вы чулі пра гэты серыял. Гэта экранізацыя аднайменнай кнігі, дакладней цэлай трылогіі кітайскага фантаста Лю Цысіня. Я з гэтай трылогіі чытала акурат толькі першую кнігу «Задача трох цел». Я, здаецца, вам пра яе ў падкасці не расказвала пра яго іншую кнігу «Шаравая молния», я чытала ў рускім перакладзе. Серыял я таксама яшчэ не глядзела, але вельмі зацікаўленая, асабліва пасля той гісторыі, якая адбылася звязаная з гэтым серыялам. Бо рэч у тым, што нядаўна суд Шанхая прысудзіў
забойцу прадюсера серыяла Netflix да смяротнага пакарання. Лінь Цы, гэта прадюсер серыяла Netflix, у 2020 годзе быў атручаны уласным юрыстам і ў выніку так і не пабачыў, як серыял выйшаў у свет. Наогул гэты Лінь Цы, ён быў мільярдэрам, ён быў вядомы тым, што ён валодае правамі на вось гэтую папулярную серыю кніг. І праз сваю кампанію ён планаваў развіваць гэты праект, ён планаваў рабіць відэагульні, кінапраекты, звязаныя з гэтай франшызай задачы трох цел. Але ў снежні 2020 года ён памёр ад атручання пэўнай атрутай. І аказалася, што гісторыя яго забойства проста супердраматычная. Рэч у тым, што ў яго быў юрыст Сюй Яо. І акрамя таго, што ён быў юрыстам гэтага мільярдэра, ён таксама быў і генеральным дырэктарам яго медыакампаніі. І згодна матэрыялам справы, сам заснавальнік кампаніі, мільярдэр гэты Лінь Цы, ён быў незадаволены фінансавымі няўдачамі і панізіў гэтаму Сюю Яо зарплату ў 4 разы. Ён таксама пазбавіў яго часткі пэўных рабочых абавязкаў і прыбраў з цітраў серыяла. Ну і паводле інфармацыі следства, Сюй прынёс калегам гарбату і таксама ім параіў нейкую модную перадавую таблетку, нейкі харчовы дадатак, пад які ён замаскіраваў сваю атруту. Ну і для таго, каб стварыць гэты харчовы дадатак, ён набыў 160 тэлефонаў, ён закупіў пэўныя рэчывы, у тым ліку яд рыбы фугу. Я думаю, што вы чулі пра такую атрутную рыбу. Таксама ён купіў ртуць праз фіктыўную кампанію ў Японіі і таксама ён тэсціраваў эфектыўнасць гэтай атруты на жывёлах. І там яшчэ паведамлялі, што натхненнем для яго быў серыял Breaking Bad, што, канешне, гучыць асабліва смешна. Ну і ахвярамі плана гэтага юрыста, акрамя начальніка, аказаліся яшчэ 4 супрацоўнікаў гэтай кампаніі, і ў іх былі ва ўсіх выяўленыя падобныя сімптомы. Але яны ўсе выжылі, хаця і сур'ёзна пацярпелі, іхняе здароўе было вельмі моцна пашкоджанае. Ну а мільярдэр Лінь Цы быў пасмяротна пазначаны ў якасці прадюсара серыяла «Задача трох цел», які выйшаў на Нетфліксе ў гэтым сакавіку. Ну і атрымалася такое супадзенне, што на наступны дзень пасля рэлізу серыяла суд вынес прысуд і ягонаму юрысту. Вось такая дзіўная гісторыя, звязаная з чалавечымі амбіцыямі і з тым, што людзі часам абсалютна неадэкватна ўспрымаюць сітуацыю і сябе паводзіць. Мне падаецца, што ў яго трошачкі з кукухай было не ўсё ў парадку у гэтага юрыста, што ён дадумаўся нарабіць ажно такое. Мне падаецца, што нармальнаму, здароваму чалавеку падобныя рэчы ў галаву не прыйдуць. І вось я зноў запісала падкаст амаль на 1,5 гадзіны. Я гляджу на гэтыя лічбы на экране і разумею, што гэта прыемнае адчуванне, што мне не хочацца выдаліць гэты падкаст, бо ў мінулы раз, дзесьці прыкладна на гадзіне 25, я спынілася, не дазапісаўшы падкаст да канца, проста націснула на Ctrl-A і потым націснула на Delete. І зразумела, што не, гэта так не пойдзе. І там наогул быў падкаст на іншую тэму, але сёння я вырашыла не выпендрывацца, не прыдумваць ніякія новыя іншыя тэмы, а проста запісала вам выпуск пра апошнія актуальныя прачытаныя мною кнігі, якія, ў прынцыпе, я ацаніла даволі высока. Прынамсі, кніга «The Choice» і кніга «Място нядзведзя» трапляюць ужо сёлета ў мой спіс найлепшага прачытанага за гэты год. Ну і кнігу «Былы сын» я, ў прынцыпе, ацаніла даволі высока. Я паставіла ёй 4 з 5. У маім свеце гэта даволі прыстойная, нядрэнная адзнака. Ну а калі вам спадабаўся гэты выпуск, вы можете напісаць пра гэта ў каментарыях на Ютубе, у Кастбоксе, у SoundCloud. Можете пісаць мне лісты на пошту belitpost@gmail.com. Можете таксама пакідаць вашыя каментарыі, заўвагі, прапановы ў Google формы ў апісанні да гэтага выпуска. І таксама там я пакінула спасылкі на ўсе кнігі, пра якія я сёння расказвала. Ну і там жа ў апісанні вы знойдзеце спосабы падтрымкі майго падкаста, калі вам хочацца сказаць мне дзякую яшчэ і такім спосабам. Усе вашыя падзякі ў любой форме, любым спосабам вітаюцца, і я безмежна ўдзячная нават вашым простым дзякую, якія вы пішце ў каментарыях пад кожным выпускам. Ну а на сёння гэта ўсё. Мы з вами сустрэнемся ў наступным выпуску падкаста, я спадзяюся, з берагоў Дуная. Не абяцаю, што буду сядзець наўпрост на беразе, але, магчыма, кухня-студыя вернецца ў вашы эфіры.
Ненадоўга, але тым не менш. А на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы.